Трэба ўсё паспець. Праца, гатаванне, ангельская, дзеці. Можа, пакуль скароціш ангельскую? Толькі 4 разы на тыдзень, інакш ніяк. Калі скасую, больш ніколі не вярнуся. Ты не падтрымліваеш маё развіццё. Пачакай, а можа, паменшыць нагрузку і не кідаць? Слухай, а можаш глянуць маё рэзюмэ зараз? Ты што, не дапаможаш? А раптам яна пакрыўдзіцца. Давай я раніцай пагляджу. Добра? У мяне ўсё гарыць. Можаш дапамагчы мне ў суботу? Ну, вядома, я ж заўжды згаджаюся, нават калі хварэю, нават калі ў цягніку, нават калі ў коме. А можа, у цябе выхадны? Прабач, у выхадныя я адпачываю.